Штогод супрацоўнікамі Дзяржаўтаінспекцыі праводзяцца акцыі, накіраваныя на бяспеку юных удзельнікаў дарожнага руху. Прымеркаваны яны да пачатку летніх канікул і Дня ведаў. У гэтым годзе спецыяльнае комплекснае мерапрыемства «Увага, дзеці» праводзіцца з 25 жніўня па 5 верасня. А ў пятніцу праходзіць адзіны дзень бяспекі дарожнага руху пад дэвізам «Бяспека дзяцей на дарозе, клопат дарослых». Цель данных мероприятий – это профилактика детского дорожно-транспортного травматизма. За 7 месяцев текущего года на территории Могилевской области зарегистрировано 20 дорожно-транспортных происшествий, в котором с участием несовершеннолетних, в котором один ребенок погиб, а 21 получил различной степени травмы. На тэрыторыі нашага раёна дарожна-транспартных здарэнняў з удзелам дзяцей у гэтым годзе не адбывалася. Але пра іх бяспеку на дарозе забываць нельга, тым больш напярэдадні новага навучальнага года. Стартаваў комплекс мерапрыемстваў сёння з адзінага дня бяспекі дарожнага руху, падчас якога супрацоўнікі Дзяржаўтаінспекцыі пільна кантралююць сітуацыю на дарогах і звяртаюцца да вадзіцеляў з патрабаваннем уключыць на сваіх транспартных сродкаў у светлы час сутак блізкае святло фар, якое дапаможа пазбегнуць трагедыі. За невыкананне патрабавання можа пагражаць штраф у памеры да 2 базавых велічынь. Варта звярнуць увагу не толькі на дзяцей-пешаходаў, але і дзяцей-пасажыраў, да бяспекі якіх некаторыя бацькі ставяцца несур'ёзна. В легковом автомобиле водитель должен перевозить детей до 5 лет на детском удерживающем устройстве, то есть на детском автокресле. В возрасте от 5 до 12 лет также предусмотрено детское удерживающее устройство в виде бустеров, либо подушек на сиденье. Также предусмотрена административная ответственность в виде штрафа до 4 базовых величин. И повторно в течение года за аналогичное правонарушение предусмотрена также административная ответственность в виде штрафа от 2 до 8 базовых величин. Важно, каб дарослыя, знаходзячыся з дзецьмі на вуліцы, не дапускалі беспрыботнасці і навучылі хлопчыкаў і дзяўчынак правільным паводзінам на дарозе і былі для іх у гэтым добрым прыкладам. Памятайце, што выкананне простых правілаў – гэта ваш спакой за дзіця і гарант яго бяспекі.